2 разы на тыдзень мобильная группа по ахове працы Брэсцкага гарвыканкама здзяйсняе рэйды по самых розных организациях. У яе складзе специалисты Дзяржаўнай инспекции працы, Дзяржпрамнагляду и энерганагляду, санитарные службы, прадстаўнікі профсоюзу. Сёння ў поле зроку мобильной бригады будаўнічыя объекты, и гэта не выпадкова. У Брэсце ў мінулым годзе было зафіксавана 26 выпадкаў вытворчага траўматызму, 4 з іх з лятальным зыходам. І больш за ўсё няшчасных здарэнняў менавіта ў будаўніцтве – 12 выпадкаў. Не радуе статыстыка вытворчага траўматызму і ў цэлым на будоўлях вобласці. Спецыялісты звязваюць гэта з павелічэннем аб'ёмаў будаўніцтва. За прошлый год на строительных объектах области смертельно травмировано 3 человека и 12 человек получили тяжелые производственные травмы. Основными причинами все-таки первое является, конечно, резко возросший объем строительных работ. Соответственно, процент травматизма растет. Вот. А во-вторых, это личностные причины. То есть нарушение потерпевшим требований локальных нормативных актов или инструкций по охране труда. Ахоўная каска абавязкова зашпіленая под подбородком, прымяненне ахоўнага пояса при работе на вышыні. Усё гэта здаецца дробязі, але менавіта яны могуць выратаваць жыццё чалавека пры няшчасным здарэнні. Супрацоўнікі прадпрыемства «Брэсжилбуд», якое з'яўляецца падрадчыкам на будоўлі жылых домоў у квартале Трышын, гавораць, у іх з гэтым тут вельмі строга. Слава богу, случаев травматизма на объекте не было. Профилактику производим ежедневно, включая контроль рабочих за состоянием алкогольного опьянения, ежедневно проводим проверку, своевременно инструктируем, выдаем средства индивидуальной защиты, производим допуск к работе. Спецыялісты мобільнай групы праверылі на аб'екце літаральна ўсё ад тэхнічнай спраўнасці будаўнічага абсталявання да вядзення дакументацыі. Сур'ёзных парушэнняў выяўлена не было. Не знайшлі іх і на наступным аб'екце. Гэта дэмантаж пешаходнага моста на станцыі Брэст-Усходні. Работы тут вядзе будаўніча-мантажны поезд 391 прадпрыемства «Дарбудмантаж». Демонтаж моста для их справа новая, тому ахове працы увага сур'ёзная. Со всеми работниками проводится инструктаж, проверяются наличие монтажных поясов, защитные средства. И проводятся учебы, расписываем их перед началом работ. Некоторые работы для нас здесь новые, поэтому к ним повышенное внимание. У бліжэйшы час мобільная група Брэсцкага гарвыканкама праверыць усе будаўнічыя пляцоўкі горада. На многіх ужо пабывалі, некаторыя наведалі не ўпершыню. Падобныя рэйды прыносяць станоўчыя вынікі. Пасля іх статыстыка звычайна адзначае зніжэнне парушэнняў заканадаўства аб працы. У цэлым па вобласці ў мінулым годзе мобільныя групы абследавалі больш за 2000 арганізацый і выявілі каля 30 000 парушэнняў. Людмила Салзна, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».